У регіоні подвялі вынікі працоўнага семестра 2018 і назвалі лепшых валанцёраў года. Сёлета Гомельскі абласны штаб студэнцкіх атрадаў сфарміраваў каля 180 маладзёжных брыгад рознага профілю. У іх составе працавала больш як 2000 маладых людзей. Будаўнічыя, сельскагаспадарчыя, педагагічныя і экалагічныя атрады дзейнічалі не толькі ў Гомельскай вобласці. Студэнты з нашага рэгіёна выязджалі на працу ў Краснодарскі край, Сочы і Московскую в область. Мы работали 2x2 в сервисном отряде. На выходных мы путешествовали, даже ездили в Абхазию, в Краснодар, в Ростов, в Геленджике, Анапу. Весь проехали Краснодарский край. Ребята работали в фермерском хозяйстве Ягодной реки, которая находится в Костюковке. Собирали малину. Наш отряд занял сейчас на областном этапе первое место, как лучший сельскохозяйственный отряд, а также лучший командир и комиссар. Індывідуальна працу на летні перыяд атрымала больш як 5 тысяч студэнтаў рэгіёна. Асаблівая ўвага да маладых людзей, якія прымалі ўдзел ва ўборачнай кампаніі. Лепшыя экіпажы, вадзіцелі і сельскагаспадарчыя студэнцкія атрады атрымалі дыпломы і прэміі, у тым ліку ад абласнога аддзялення Беларускага фонду міру. Это было давно-давно, 57 год. Я тоже вучыўся в інстытуце. Возглавил студенческий отряд, и мы ездили на Целину. И 3,5 месяца мы занимались уборкой зерна в Казахстане, так называемый Камышинский район и совхоз Ливановский. Это давно было. Я с удовольствием вспоминаю вот эти годы. Усяго падчас падвядзення вынікаў працоўнага семестра ўзнагародзілі каля 40 студатрадаўцаў і больш як 20 удзельнікаў валанцёрскага руху.